рад бачить и знакомых, и незнаёмых людей. И дзякую, что вы долучиліся. И это уже для меня знак, что вас цікавіць эта тема, что я ставлю задачей своей презентации затягнуть вас ближе до и павялічыць цікаўнасць вашу да тэматыкі ўстойлівага развіцця. І пачнём тады пачну прэзентацыю, так? Так, ці ўсім все добра бачна? Бачна. Бачна, окей. Тады мы пачынаем тэму ўстойлівага развіцця, sustainable development па-ангельскі. Ну, па іншым мовам таксама, калі хто вывучаў іспанскую desarrollo sostenido, па-польскі зраўнаважаны развой, вельмі многа зараз можна знайсці адпаведнікаў па ўсім свеце, але сёння мы не будзем гаварыць пра тэрміны, звязаныя з менавіта з тэрміналогіяй, таму што это такая асобная размова, а сёння мы пачнём пагаворым, чаму ўстойлівае развіццё, навошта нам зараз это размаўляць на эту тэму, што зменіцца у выніку, калі мы пачнём цікавіцца ёй, што ўжо робіцца на свеце і што зроблена, што таксама важна. Паміж іншым, недавно буквально аказалось, што ў мяне ёсць адзін добры знаёмы, у каго спецыяльнасць, прафесія называется sustainability leader, лідер па ўстойлівым развіцці ў кампаніі IKEA у Варшаве. І это першы мой такі блізкі знаёмы, які працуе ўжо па менавіта гэтай спецыяльнасці. Калісьці, калі мы пачыналі распрацоўваць эту тэму, то была толькі такая мара, што вот з'явяцца такія спецыяльнасці, з'явяцца назвы такія, пашырыцца выкарыстанне тэрміна. І думалі мы, а як жа ў Беларусі можна это зрабіць, каб больш людзей зацікавіць, то нават я прапановваў пераназваць намеснікаў старшынь райвыканкамаў не проста намеснік старшыні, а намеснік старшыні па устойлівым развіцці. Далей скончым мы нашу размову тым, як быць у трэндзе устойлівага развіцця, што это дасць. І пачнём мы з таго, што канцэпцыя ўстойлівага развіцця зараз з'яўляецца найбольш шырока прызнаным поглядам на пераўтварэнне свету. Гэта не просто такая лозунг, а вы можете сустрэцца з тым, што много прафесароў у розных універсітэтах па ўсім свеце могуць казаць, што у нас ёсць іншае бачанне таго, як працаваць зараз у крызісных сітуацыях. Мы больш, так скажем, прапануем больш цікавую, можа, канцэпцыю, але калі канцэпцыя ўстойлівага развіцця была выдвинута і ў 1992 годзе прынятая першы міжнародны документ, это повестка ці план дзеяння на 21 стагоддзе, яго падпісала ўжо тады нешта накшталт 172 краін. А калі ў 2015 годзе прынімалі мэты ўстойлівага развіцця на перыяд до 2030 года, то іх уже падпісала 191 краіна свету. То бок гэта самая шырока прынятая краінамі, а у асобах кіраўнікоў краін, которые падпісваюць гэты документы, то і насельніцтвам гэтых краін канцэпцыя, якую трэба ведаць. І не проста ведаць, а вот я спадзяюся, што ў выніку нашай размовы, калі вы зацікавіцеся гэтай тэматыкай, то гэта палепшыць у лепшым напрамку ваше жыццё ў цэлым. Мы будзем потым абменьвацца інфармацыяй таксама на гэту тэму. Я коратенька скажу спачатку, што я пачынаў
сваю кар'еру як навуковец, працаваў у акадэміі навук Беларусі эканамістам, абараніў дысертацыю кандыдата эканамічных навук, а ўжо з 1994 года пачаў працаваць у міжнародных праектах, у міжнароднай фінансавай карпорацыі, потым у ПРААН, і спачатку па прыватызацыі, па сумесным домаўладанні, развіццю малога бізнеса, а потым з 2000 года ўжо непасрэдна працую па тэматыцы ўстойлівага развіцця. І вот за гэтыя 24 амаль гады так атрымлівалася, што я стараўся спалучаць вот это навукова такі даследчы падыход, потым праектны, у якім бывае новыя элементы, трэба іх укараняць, трэба на практыцы іх абкатываць. І яшчэ была адна частка маёй дзейнасці, это выкладчыцкая дзейнасць. Я выкладаў паралельна ў універсітэтах, спачатку ў Сахараўскім універсітэце, потым у прыватных вузах, потым у Беларускім дзяржаўным універсітэце. І ў выніку мае погляды на ўстойлівае развіццё аб'ядналіся з гэтых трох бакоў. І я іх аб'яднаў у гэтую прэзентацыю. Як атрымаецца, это вы мне потым скажаце, як атрымалася, вы мне потым скажаце, але я спадзяюся, што вот эта комплекснасць дасягнута ў тым ліку і вот этим спалучэннем. Як узнікла патрэба займацца і тэматыкай устойлівага развіцця? Многа розных праблем сышліся разам. І вот такі слайд, які зараз бачыце вы, я яго часта выкарыстоўваў са студэнтамі як прыклад дрэннага слайда, который не трэба выкарыстоўваць падчас абароны дыпломных прац і так далей. Многа словаў, складана выдзеліць самае галоўнае і складана запомніць нават. Таму пачнем патрохі. Насельніцтва зямлі. Адна з самых вострых праблем, якая зараз на сённяшні дзень, і бачыце, каля 8 мільярдаў зараз. Па розным разлікам до 2050 года будзе каля 10 мільярдаў. Гэта прыводзіць к масавым міграцыям, к войнам за тэрыторыі, к усім наступствам дрэнных гэтых працэсаў. І пакуль праблема не вырашаная. Павелічэнне выкідаў за дзейнасці чалавека. Таксама перавышэнне магчымасцяў прыроды перапрацаваць гэтыя выкіды. Мы былі у Вупертале, аднойчы вывучалі нямецкі досвед устойлівага развіцця, і у Вупертальскім інстытуце ў Германіі нам расказалі такі падлік, вынікі падліка. Па іх ацэнкам, калі б у нас быў патэнцыял двух планет Земля, які патэнцыял, напрыклад, бактэрыі, грыбы, чэрві, розныя мікраарганізмы двух планет, яны б справіліся з усімі выкідамі, которые рабіла чалавецтва. Нават і пластык з'елі б і расклалі, і нафтапрадукты і так далей, і было б даволі чыста. Але ў нас няма двухспаловай планет Земля. Все, што выкідваецца, застаецца тут. Раней бывала все вот этот смецце, скажем так, бруд, которое рабіла чалавецтва ў нейкіх сярэднявечных гарадах, ішлі праз рэкі ў акіяны. Это была добрая біямаса, каб яе съедали рыбы і ўсё было класна. Зараз это хімія, это забруджванне, распрацоўваецца экалагічны след для таго, каб хаця б назіраць за магчымасцю потым уносіць карэктывы ў гэтыя працэсы. Нерацыянальнае выкарыстанне энергіі і ресурсаў. Значная колькасць энергіі і ресурсаў ідзе проста марнатраўна. У эксплуатацыі, напрыклад, будынкаў, у вытворчасці, у захоўванні прадукцыі, у транспарціроўкі. Мы губляем час недзе вот этих аўтамабільных заторах. Марнатраўна спажываецца і потым выкідваецца значная колькасць ежы, іншых прадуктаў і так далей. Далей рост гэтага спажывання, у тым ліку нерацыянальнага, ён фарміруецца стэрэатыпамі спажывальніцтва. Ідзе скарачэнне жыццёвага часу прадуктаў, тавараў,
І гэта на самой справе не так было не заўсёды. Ёсць знайшлі, вывучалі гэта з'яву з пункту гледжання гісторыі, сказалі, што это былі такія на самой справе прыдуманыя варыянты развіцця эканомік пасля першай сусветнай вайны, перад другой сусветнай вайной, калі каб згладзіць негатыўныя дзеянні крызісаў у эканоміцы, людзей уцягвалі ў працэсы дадатковага спажывання, каб рэчы хутчэй абарочвались, каб яны выкарысталі старае, это было дрэннае, трэба было яго ўжо выкінуць, замяніць новым і так далей. Для гэтага працуе рэклама. І от прайшоў некаторы час, але я памятаю, як была такая рэклама, што вот вам падарылі там бацькі бабушкін сервіс моладзі. О, это ж просто жах. Вот калі б яны вам новы iPhone і ўсё такое, вот это было б класна. А тое, што ну, нема такога адносін беражлівых і нават гістарычных, можа быць, нейкіх настальгічных у адносінах да некаторых прадметаў і так далей. Забруджванне прыводзіць к змяненню клімата. Это мы бачым паўсюль, мы бачым это нават вот як зараз анамальнае жаркае надвор'е. Сёння пад Мінскам недзе пад 29 градусаў, залівы, пажары, забароны уваходзіць у лес. Гэта ўсё на тую тэму, што под уплывам вот это забруджвання, чалавечай дзейнасці, знішчэння лясоў адбываецца змяненне клімата, якое дрэнна уплывае на ўсё, на прыроду, на людзей. Знішчэнне біялагічнай і культурнай разнастайнасці. Тут важны такі момант, што з прыродай нельга дамовіцца наконт розных вот такіх момантаў уздзеяння на яе. Кажуць нават такое образны выраз: вот мы сядзім там на нейкай вялікай міжнароднай канферэнцыі, абмяркоўваем праблемы там біялагічнай разнастайнасці, прыроды, а мы толькі адзін від чалавецтва, які там прадстаўлены з усіх тысяч і мільёнаў відаў жывёл, а калі ўзяць яшчэ расліны, калі ўзяць іншых прадстаўнікоў нежывой прыроды, зусім не прадстаўлена. А мы за іх вырашаем, адзін від на зямлі вырашае ўсё. І нельга вырашаць так, мы кажам, нема там сярод нас не сидел медведь ці нейкая ворона, которая б сказала: не, вот такое это рашэнне нам не падходзіць. Мы неяк павінны думаць і з гэтага боку. А атрымліваецца так, што кожны зараз пяты, па некаторым разлікам кожны чацвёрты від жывёл і раслін пад пагрозай існавання. І это вельмі такая цяжкая і складаная сітуацыя. Прыкладна тое ж самае ў культурнай спадчыне. Знішчэнне моваў цэлых народаў. І паміж іншым, на гэта, вот на культурную, на знішчэнне культурнай разнастайнасці звярнулі ўвагу, калі займаліся біялагічнай, калі ўбачылі, што знішчэнне лясоў у раёне Амазонкі, трапічных лясоў, знішчае месцы пражывання там карэнных народаў, которые потым проста адтуль сыходзяць, і яны нідзе не ўзнікнуць, яны проста знікнуць, як існаванне іх знікне. Такім чынам, гэта таксама вялікая праблема. Сацыяльныя дысбалансы. Всё багацце вельмі няроўна падзеленае паміж людзьмі. Першае ў размеркаванні прыбыткаў. І далей адначасова также няроўна падзелены магчымасці ўдзелу ў прыняцці рашэнняў, правы людзей. То бок адны прымаюць гэтыя магчымасці, іншыя не. І вот у гэтым плане это нероўнасць, сацыяльны дысбаланс, сацыяльная несправядлівасць
ну, вельмі сур'ёзна ўплывае на стварае много праблем. Напрыклад, вось такая прыкладна малюнак па багаццю, як размяркоўваецца багацце ў свеце, што самыя багатыя 20%, пятая частка, яны маюць і распараджаюцца амаль 75% ўсяго багацця зямлі, а меншыя, самыя бяднейшыя 20%, пятая частка, спажываюць толькі 1,5% этого багацця. Конечно, вельмі вялікая прорва паміж гэтым, і ёсць нават даследаванні, ну, я там не упэўнены за іх дакладнасць, але блізка да гэтага, што мы падышлі недзе блізка да моманта, калі 1% насельніцтва зямлі валодае столькім багаццем, колькі ўсе астатнія. Нават і так, ну, можа, это, так скажем, перабольшаныя лічбы, але яны ставяць эту праблему на парадак дня. Што ж вырашылі рабіць разумныя людзі в этой сувязі? Пачалі шукаць выйсце. Пачаліся ў 70-х, 80-х годах 20-го стагоддзя даследаванні, аналіз, збор, сабіраўся рымскі клуб, сабіраўся іншыя даследчыя інстытуты, асобныя людзі працавалі над гэтым. І ў 1987 годзе аб'яднались пад эгідай камісіі ААН па навакольным асяроддзі, і была зроблены такі агульны даклад, который абвясціў канцэпцыю ўстойлівага развіцця. На базе гэтай канцэпцыі у 92 годзе ў Рыо-де-Жанейра адбылася сусветная канферэнцыя па навакольнаму асяроддзю і развіццю, якую называюць зараз часам першы саміт устойлівага развіцця, і яна прыняла павестку ці план дзеянняў на 21 стагоддзе. Гучыць па-ангельскі Agenda 21. І вот пасля гэта лічацца першыя крокі канцэпцыі ўстойлівага развіцця па планеце. І з гэтага года ўжо там былі падпісаны, як я казаў, ужо амаль што ўсе краіны свету, больш за 170, падпісалі это. Ад Беларусі прадстаўнік вышэйшы Шушкевіч там падпісаў. І пачынаюць стварацца спецыяльныя органы па пытаннях устойлівага развіцця, распрацоўваюцца нацыянальныя, мясцовыя, лакальныя стратэгіі устойлівага развіцця, ідзе працэс патроху набірае моц. А ўжо недаўнія працэсы это тыя, што вот, напрыклад, у 2015 годзе на саміце ААН па ўстойлівым развіццю ў Нью-Йорке прынятыя мэты ўстойлівага развіцця і павестка ўстойлівага развіцця на перыяд до 2030 года. Это вот мы ўжо жывём у гэтым перыядзе гістарычным чалавецтва. Это, ну, мы уже не можем сказаць, што ну, некалі там что-то было. Все працягваецца. Кожны раз новыя паседжанні, новая аналітика пацвярджае правільнасць вынікаў аб тым, што трэба займацца гэтай тэмай. І важны пазітыўны тут ёсць такі момант, які зроблены таксама навукоўцам, пацверджаны даследаваннямі, што чалавецтва здольнае зрабіць развіццё ўстойлівым. То бок не проста мы там ведаем, што нешта ёсць, праблемы ёсць, што рабіць, ну, але мы можам нейкія задачы ставіць, але да іх не ведаем, ці памяняюць яны, ці ўдасца нам змяніць сітуацыю да лепшага. Так вось, гэта магчыма. І это надае нам такі аптымізм. А што магчыма забяспечыць, каб это устойлівае развіццё задавальняла патрэбы нашага сённяшняга пакалення? То бок мы не гаворым аб тым, што мы павінны ўжо прямо тут все знізіць сваё патрэбы, там перайти, не ведаю, у пячоры і все мінімізаваць зусім да нейкіх нерацыянальных момантаў, але трэба думаць аб тым, каб у будучым не ствараць рызыкі для будучых пакаленняў задавальняць свае патрэбы. Адначасова думаем і пра сёння, і пра будучае. Это даволі ў гэтым даволі
новы момант вот такой канцэпцыі развіцця чалавецтва, калі сталі гаварыць пра будучыя пакаленні. Таму што раней нават вот там у кнігах было там плодитесь и размножайтесь, там, калі ўзнікалі праблемы, няма зямель, люди просто пераходзілі на іншыя, калі не перастала бываць урадлівая глеба, яны закидывали яе, высекали новыя участкі у лесах, і былі ураджаі, неяк выкручваліся, але зараз трэба думаць больш пра будучыя пакаленні. І для популяризации этой концепции выкарыстоўваюць вот такую схему, такі малюнак, дзе 3 сферы, якія першая это природа, вот дзе дрэўцы, другая эканоміка, дзе вот завод, і третья сацыяльная сфера, то бок чалавек, грамадства. І ідэя канцэпцыі ўстойлівага развіцця ў тым, каб збалансавана развіваць гэтыя 3 сферы. І у тым момантах, дзе этот баланс адбываецца, дзе ён дасягаецца, дзе ўдаецца, якраз і становіцца вот это ўзраўнаважанае па-польску, уравновешанае, устойлівае развіццё, якое мы хочам дасягнуць, каб была вот такая схема. Але адначасова такі баланс, ён такі малюнак, он вызывае часам некаторыя і праблемы у успрыняцці крытычна. Вот як бы вы, сённяшнія удзельнікі, падумалі, згодны вы з такім як бы адлюстраваннем канцэпцыі ўстойлівага развіцця? Напішыце ў чат. А нам потым Маша можа пракаментуе. Я могу зрабіць паузу, але не буду, скажу. Але вы все равно напишите все ж таки, тому что можа вы бачыце гэтыя адносіны прыроды чалавека і эканомікі іншымі нейкімі. Можа нехто хоча сказаць, падняць руку. Вот нешта гаспадар Ігор сказаў, што яму падабаецца этот малюнак, што ён такі образны, это добра. Але вот зараз лічыцца, што ўсё ж таки вот такі малюнак, такая схема больш адлюстроўвае адносіны паміж вот этими 3 блокамі. Таму што, па-першае, маштаб усяго. Прырода, калі браць жывую, нежывую, яна значна большая. Аб'ём, маштаб, нават выкарыстоўваюць падлікі масы жывой і так далей. Грамадства значна меншае, а эканоміка это толькі частка дзейнасці, якую робяць людзі. Таму і правільнай будзе такая схема, і па некаторыя даследчыкі, учоныя назвалі часам вот такую схему, што яна адлюстроўвае моцную устойлівасць, што вот калі людзі зразумеюць вот это вот, калі яно адаб'ецца ў іх у учынках, у паводзінах, у палітыцы, у эканамічных рашэннях, у тэхналагічных рашэннях, то это будзе такая устойлівасць моцная, то бок трэба заўсёды думаць пра, што мы не занимаем усё тут неба, як кажуць. Канцэпцыя коэвалюцыі прыроды і грамадства. Цікава, што вот тут таксама это адзін з новых поглядаў, але на мой погляд ён вельмі добра спалучаецца з вот этими сучаснымі падыходамі і тым, як я это бачу, што коэвалюцыя тут сумесная, разам эвалюцыянуюць прырода і грамадства, і это толькі, конечно, такі агульны, як бы сімвал. Унутры трэба яшчэ много распрацовак, але перспектыўна яно выглядае так прывабна, на мой погляд, калі сабе ўявіць, што прырода і чалавек будуць сумесна эвалюцыянаваць у нейкім добрым напрамку разам.
Што ж адбылося у Беларусі пасля канферэнцыі ў Рыё-дэ-Жанэйра ў 92 годзе? Беларусь таксама не стаяла збоку. Ужо ў 96 годзе была створана нацыянальная камісія па ўстойлівым развіцці, потым, праўда, яе гадоў праз 7 скасавалі, але ўжо была распрацавана ў 97 годам была прынята першая нацыянальная стратэгія ўстойлівага развіцця. Это добра, там з'явіўся документ дзяржаўны, вот эта кніжачка, малюнак сверху ёсць. І амаль што адразу быў прынят закон Рэспублікі Беларусь аб дзяржаўным прагназаванні, дзе было запісана, што Рэспублікі Беларусь кожны 5 гадоў распрацоўваецца новая стратэгія ўстойлівага развіцця на перыяд 15 гадоў. І адначасова, крыху пазней, але не такое вялікае было спазненне, з 99 года пачалася праца по мясцоваму развіццю, устойліваму развіццю, мясцовым павесткам. Это было ў Тураве Гомельскай вобласці, ў дзецкім рэабілітацыйна-аздараўляльчым цэнтры Надзея Вілейскага раёна, а потым пайшлі многа гарадоў, раёнаў следам. У 2001-2004 году была распрацоўка нацыянальнай стратэгіі ўстойлівага развіцця да 2020 года. І быў первы праект сумесны ПРААН і ўрада беларускага па ўстойлівым развіццю. І я кіраваў ім, быў менеджерам гэтага праекта. Ён быў 4 гады, і вот унізе малюнак нацыянальнай стратэгіі на той перыяд. Лічыцца, што яна стала адной з такой якім прыкладам сумеснай працы грамадскасці навукоўцаў. Раней першую стратэгію рабіў чыста інстытут эканомікі пры міністэрстве эканомікі. Тут ужо пайшлі міждысцыплінарныя каманды, удзел грамадскіх арганізацый, ініцыятыў, нават студэнты. І потым у перыяд з 2005 до 2022 год былі рэалізацыі праектаў па ўстойлівым развіццю даволі многа, і многа зроблена працы. Асабліва цікавая была праца на мясцовым узроўні, я потым яшчэ пра гэта раскажу. А ўжо далей пашлі праекты па нацыянальнай стратэгіі ўстойлівага развіцця на перыяд да 2030-35, і зараз ужо ідзе распрацоўка на перыяд да 2040 года. І на мясцовым узроўні эта тэма ідзе пад такім лозунгам, што думай глобальна, дзейнічай лакальна. Это лозунг мясцовых стратэгій ўстойлівага развіцця, і той, хто не ведаў раней, то бывае можа сустрэць у літаратуры выраз мясцовая павестка 21, местная павестка 21 ці Local Agenda 21 па-ангельскі. Это тое самае, што стратэгія ўстойлівага развіцця нейкіх тэрыторый меншых за краіну. Напрыклад, вобласць, раён, горад, мікрараён, вёска, ваша сядзіба і так далей. Вот тут эта тэма на мясцовым узроўні, яна вельмі цікавая і важная. І калі будзе жаданне, можа асобна зрабіць выступ, таму што мы не впішемся ніяк у адну. У нас сёння знаёмства з канцэпцыяй устойлівага развіцця, хаця часта знаёмства добра на прыкладах вот такіх, на тэрытарыяльных, як і рабілі эту працу нашы першыя гарады, вёскі, школы. І пра гэта я магу многа распавясці, таму што я сам удзельнічаў у распрацоўцы каля 40 мясцовых і рэгіянальных стратэгій устойлівага развіцця ў Беларусі і в Украіне. І ёсць назапашаны многа матэрыялаў, ёсць многа цікавых прыкладаў. Можете напісаць у чат, калі вас зацікавіць эта тэма устойлівае развіццё на мясцовым узроўні, мы, можа быць, зробім яшчэ дадатковы выступ на эту тэму. А тут пераходзім да прынцыпаў устойлівага развіцця. Гэта як бы, напрыклад, мы вырашылі распрацаваць сваю стратэгію устойлівага развіцця нейкай тэрыторыі, свайго мястэчка, умоўна кажучы, і нам трэба было б дамовіцца,
прыняць, якіх правіл мы разам будзем прытрымлівацца, якія арыенціры ўлічваць. Вот это нашы прынцыпы. І ў літаратуры вельмі много поглядаў на эту праблему прынцыпа ўстойлівага развіцця. Калі іх збіраць разам, можна іх налічыць сотні просто, потому что ёсць міжнародныя арганізацыі, которые распрацоўваюць прынцыпы, фіксуюць іх. Ёсць навуковыя творчыя калектывы працуюць. У розных краінах распрацоўваюцца свае нацыянальныя стратэгіі ўстойлівага развіцця, много ўжо па ўсім свеце, і вельмі часта яны прымяняюць сваі такие специфичные подходы до этого и формулюют этот принцип по-іншаму, междисциплинарно неяк, может, на периоды перших кроков прымаюць спачатку и так далей. Вот был нават такі момент, калі толькі распрацоўка образа жадаемой будучыні была выделена ў спецыяльны больш за год, там на 1,5 ці 2 гады праект, каб распрацаваць, куды ж хоча прыйсці краіна у выніку стратэгіі ўстойлівага развіцця. Але я ці сколькі там прынцыпаў ўстойлівага развіцця не запомніць ніхто, і это будет толькі шкодным, і падумаюць, вот тут все в кучу смешана. І я працаваў па гэтым тэмам са студэнтамі і з калектывамі людзей на месцах, которые праекты. Там трэба было неяк вельмі проста тлумачыць это. І у выніку, напэўна, там і я ішоў ад, можа, 10 спачатку было прынцыпаў такіх, которые я лічу важным з іх пачаць просто разглядаць эту тэму, як бы цікавіцца, каб нават просто не адпугнуць. І вот 5 прынцыпаў, як на пальцах адной рукі. Першы, арыентацыя на образ жадаемай будучыні. Вот тут мы бачым беларускія азёра і прыгожае летняе неба, і бачым англійскае дом с часткова пакошаным газоном, а часткова разнатрав'ем. І вельмі важна глядзець на этот момант як менавіта на прынцып, што на пачатку працы мы дамаўляемся, куды мы хочам ісці, якога выніку дасягнуць пасля, напрыклад, 7 ці 10 ці 12 гадоў нашай працы па ўстойлівым развіцці. Мы гаворым аб стратэгіі. Стратэгія – это доўгатэрміновы план. І калі мы проста як бы пойдзем у тым напрамку, это будзе неправільна. І як ёсць такі выраз знакаміты, што караблю, які не ведаю, якую гавань ён ідзе, ніякі вецер не будзе папутным. Так і тут можна ісці думаць з найлепшымі, будзем развівацца ў лепшым накірунку, але не будзем ведаць куды. Таму першы прынцып фіксуем як арыентацыя на образ жадаемай будучыні. Другім, улік экалагічных абмежаванняў. Мы ўжо казалі пра вот это, што все то, что мы робим, это частка природы. Але на конкретных працах бывае, что люди это все равно не успрымаюць. Так, вот старые дрэвы, это трэба их вырубить, там нейкія непорядок на зямлі, трэба выраўняць яго, там трэба скасіць абавязкова, яшчэ нешта. І вот мы вывучалі, напрыклад, такія моманты ў Германії, і аднойчы былі ў гасцях у нямецкіх дачнікаў. У іх таксама ёсць дачнікі. І вот тут вы бачыце малюнак такі, вы бачыце мой курсор? Я не ведаю. Так, бачим. Так, вот это вот, такий домик для насекомых, як кажуть, где могут откладывать свои там личинки, яйки, разные стрекозы, жуки, для того, как было место для размножения. И это мы впершыню бачили на немецких дачных сядзібах. Чаму там оно з'явілася? Тому что у них был таксама период, такой, як бы,
высшага парадку, калі яны лічылі, што ой, калі ёсць адна там дзве травіны пустазелля, это ўжо дрэнна, што ўсё павінна быць праполата, ўсё павінна быць пакошана, усе роўненька па грядачкі, толькі тое, што пасадзіў, і потым яны глядзяць, знікае разнастайнасць. Як мы бачым, это па-першае, ёсць прыродныя індыкатары, самыя распаўсюджаныя, это мотыльки и птушки. И вот становится мало мотыльков, становится мало птушек, им нема где размножаться, гине их кормовая база у выгляде вот разных жучков, насекомых и так далее. И тогда начинают люди будовать вот такие штуки, они начинают прислуховываться до парад специалистов, которые кажут им, порезали там галинки от яблонь, не спаливайте, а киньте в неким месцы таким непотребным вам, там будзе жить некая жабка, там будзе, можа жить вожик, калі это за плотом, там и так далее, и думать про природе. Старые дрэвы, калі мы вывучали устойлівае развіццё у Великобритании, яны с таким гонором показывали нам усе свои вот этой дороги, где вот кроны з'яднаюцца сверху, и такие зеленые туннели. Ну, у нас на самой справе в Беларусі раней такого было много, зараз усё менш і менш. Грибы, ягоды, все наша таким чынам улік экалагічных абмежаванняў. Далей, комплексное развіццё, трэці прынцып – это спалучэнне эканамічных, сацыяльна-экалагічных мэтаў. И спалучэнне по розным момантам. Вот, напрыклад, сверху там малюнак млыноў на острове Саарэма у Эстоніі. Мы калі там былі таксама, вывучалі досвед Эстоніі, было ўжо на пачатку адразу яны паставілі нас у такое становішча вау, як бы. Яны сказалі, што туды трэба ехаць, калі там вы хочаце, каб у атэлі там ці аграсядзібе жыць на гэтым острове, то трэба браць з сабой пасцельную бялізну. Мы так, а чаму, что такое, что-то некий низкий уровень комфорта и сервису, не кажуць, это в сувязі з тым, что на этом острове не выкарыстоўваюцца хімічныя сродкі, пральныя парашки, там нема вот этих таких пральных, которые выкарыстоўваюць эту хімію, и на мойку яны возят некуды на континент, а своим гостям, туристам, кажуть приезжать со своей бялізнай. Ну вот это была такая цікавая речь, а потом нам распавялі историю про вот эти млыны. Оказывается, яны там были перед другой сусветной войной. Это был целые символы этого всего острова, и там было мноства іх, і быў такі бренд острова, малюнак, і як бы такое паўакружжа, і на ім стаяла там з десятак гэтых млыноў. Але падчас другой сусветнай вайны амаль усе яны былі зруйнаваныя, разбітыя, узарваныя і ад авіяцыі, спаленыя там, і не засталося амаль нічога, зусім мала. Засталіся толькі падмуркі. І вот у іх быў такі момант. Яны думалі над гэтым пытаннем, што ж нам зрабіць, як нам выйсці з гэтага становішча. Яны сталі прадаваць этой падмуркі на аўкцыёнах под любые мэты, которые той, хто купіць, ён можа пабудаваць што хочаш. Там дом, можа пабудаваць гараж, можа пабудаваць кавярню, можна пабудаваць нейкі склад. Все можна было рабіць, што ты хочаш, але у форме млына. Каб па форме это быў млын. І дзякуючы гэтаму яны аднавілі свой вот этот гістарычны ландшафт, і зноў гэты остраў стаў такім з мноства вот таких млыноў, ветракоў, і туды паехалі людзі, туды сталі прывозіць турысты грошы, запрацавала эканоміка, паднялася гордасць мясцовага насельніцтва за сваю радзіму, яны пачалі больш пісаць розных праектаў, развіваць все. Это стаў
багаты і такі вельмі папулярнае месца для жыцця для заможных эстонцаў і умацаваная добрая мясцовая супольнасць. Такіх прыкладаў ёсць многа і, напрыклад, добрую справу ў гэтым робяць ровары, веласіпеды, которые адначасова выконваюць ролю і транспарта, і таго, што людзі злучаюцца паміж сабой, іншыя роварскія таварыствы ствараюцца, яны там лепш не так адарваныя ад зямлі, а лепш пачынаюць ведаць свае мясціны, ім прасцей недзе супыніцца, нешта паглядзець і так далей. Многія моманты, звязаныя з эканамічнымі і сацыяльнымі і экалагічнымі, можна знайсці ў старажытнай архітэктуры, дзе яна пабудавана з дрэва, але і цікава архітэктурныя такія малюнкі. Это прыцягвае туды таксама турыстаў, яны прыносяць грошай, і ўсё это зноў круг круціцца. Далей, выкарыстанне мясцовых рэсурсаў. Это таксама вельмі цікавая і тэма, якой трэба вучыць людзей, таму што ў нас нават былі прыклады, калі мы, я памятаю, в адным сельсавеце я задаў ім пытанне ў нашым: а якія ў вас ёсць мясцовыя рэсурсы, прыродныя рэсурсы? І мне прямо так адказалі, што а ў нас прыродных рэсурсаў няма. Ніякі, нема. І потым я зразумеў, што людзі проста не бачаць это, і это трэба вучыць іх бачыць это. І калі я пачаў студэнтам сваім задаваць пытанне: а што такое рэсурсы для развіцця? І першыя іх адказы былі такія, што это нафта, газ, можа, срубленыя дрэвы, лес, который можна прадаць. А потым, калі я ім паказваў гэтыя малюнкі, паказваў: а вот глядзіце, там нейкі трыснёг, з которага зрабілі дом, ці мясцовыя камяні, ці абалонка ад гарбуза, которая на базе якой зрабілі спецыяльную крамку, ці мясцовыя фестывалі, ежа, мясцовае адзенне, песні, пляскі. Это ж все можа быць мясцовымі рэсурсамі. І тады яны зразумелі это, але ёсць яшчэ і нават іншы, яшчэ больш такі цікавы падыход, што адсутнасць рэсурсаў можа быць рэсурсам. Это я аднойчы упершыню убачыў, калі памятаю, якраз у Сахараўскі універсітэт прыехала група кітайскіх спецыялістаў, і яны там размаўлялі пра супрацу, а я іх спытаў: што вас здзівіла ў Мінску? І яны сказалі: чистое небо над городом и мало людей на улицах. То бок, отсутность забруджванняў, вот вам ресурс. Отсутность людей, яны ўжо ўбачылі сваіх тут на улицах, што ім ёсць магчымасць куды уціснуць, таксама ресурс. Так што людзей трэба вучыць этому разуменню рэсурсаў, але і інавацыям таксама. І сама добра бывае, калі спалучэнне этих інавацыйных падыходаў з традыцыйнымі, з мясцовымі дае вельмі добры вынік. Тут таксама на гэтую тэму можна, калі што, зрабіць спецыяльную прэзентацыю, спецыяльную сустрэчу. Партнёрства – пяты прынцып для пачатку. Это я яго тлумачу на прыкладзе гусінай стаі, што давайте вучыцца гусінай стаі партнёрству, дзе ёсць важак, который вядзе клін гусей, і што дзе першыя 3 гуся выконваюць самую цяжкую працу, прабіваюць паветра, і настолькі, што астатнім гусям ляцець значна лягчэй. В этих завіхреннях яна ўжо разбіта, не плотная сцена паветра, а шлях пракладзены, яны ляцяць, эканомячы энергію. А калі першыя стамляюцца, яны ўходзяць у цэнтр стаі, іх месца займаюць
другія ці трэція, і хуткасць вялікая дасягаецца у гэтым кліне. І падлічылі нават, што калі б ляцеў адзін гусь, напрыклад, ён там, праляцеўшы 100 кіламетраў, затраціў там столькі-то, напрыклад, энергіі, то калі у гусінай клінам, калі яны ляцяць і патрацяць столькі ж энергіі, то яны праляцяць 170 кіламетраў, значна больш. І прычым і хутка, і яны ляцяць з гукам, гук, які аб'ядноўвае і гук ад крылаў і іх крыкі іх га-га-га. Так то я звычайна раблю паузу і даю аўдыторыі назваць самім гэтыя словы га-га-га. Ну, спадзяюся, што вы зараз можете таксама паўтарыць. Аказалось, што гэтыя словы га-га-га — это не проста то, што яны як бы фіксуюць то, што яны на сваім месцы ляцяць і ўсё ў парадку, але яны яшчэ як бы падтрымліваюць лідераў. Это як у спорце: давай, можаш, нічога, цярпі, але такая падтрымка. Гэта вельмі важна ў адносінах паміж людзьмі, калі людзі аб'ядноўваюцца для добрых спраў, напрыклад, для устойлівага развіцця. І там трэба, каб нехта сказаў там все добра, вон там нехта паставіў лайк, нехта мне заўсёды падабаецца глядзець, як это робіцца ў англійскім парламенце, калі выступае прадстаўнік нейкай партыі ці там руху, а другія там і пляскаюць у далоні, і топаюць нагамі, і стучаць па сталу, і встаюць, і бачна, што зараз в Беларусі вы паглядзіце тэлевізор, все значна больш так сумна адбываецца. Ніхто асабліва не гаворыць, і ніхто асабліва не падымае руку, актыўнасці не. Але это у патэнцыяле ёсць як дадатковы ресурс для будучага развіцця. А калі у гэтай гусіным кліне нехта захварэў, ён спускаецца ўніз, там яго нейкі вывіх крыла, як паводзіць сябе ўся стая. Яны, оказывается, таксама спускаюцца, двух гусей як бы дэлегуюць, два гуся здаровых спускаюцца за ім, ходзяць, правяраюць, што там адбылося, ён тут адпачывае, а два гуся могуць дапамагчы там адбіцца ад лісы, ад нейкага там драпежніка, і такім чынам потым яны, мяняючыся, даганяюць свой клін. І далей ёсць яшчэ некаторыя іншыя прынцыпы, таксама не самы лепшы слайд, але важныя моманты: міждысцыплінарнасць пры распрацоўцы стратэгіі. Нават аднойчы быў мы былі на адной такой сур'ёзнай высокага ўзроўня канферэнцыі па ўстойлівым развіцці ў Германіі, на якой тады удзельнічала Меркель, і асноўны вывод такой вялікай канферэнцыі быў неабходнасць міждысцыплінарнага падхода пры распрацоўцы стратэгіі і пры працы па ўстойлівым развіцці. То бок розныя людзі з рознымі спецыяльнасцямі, з розным узроўнем падрыхтоўкі, з рознымі інтарэсамі, з рознымі ведамі могуць вельмі значна дапамагчы, і ўнёсак, які дапаможа агульнаму пазітыўнаму эфекту. Это мы бачылі на прыкладзе маленькіх зусім тэрыторый, дзе горад Дзесна, Беларусі, самы маленькі горад. Тады, калі мы пачыналі з ім працаваць, там было крыху больш 2000, зараз нешта ўжо пад 1500 насельніцтва. Але это горад, і немагчыма было яго ўключыць як бы далучыцца да міжнароднага праекта, таму што дужа маленькая супольнасць. І тады запрасілі суседнія сельсаветы, і разам стала 10 000. І тады дазволілі, але это было не проста фармальнае аб'яднанне. Там прыйшлі людзі, которые ведалі навакольнае асяроддзе, яны ведалі цікавыя мясціны. Адна жанчына прыйшла, яна расказала, яна ведае нейкія там старажытныя каменныя крыжы каля балота, яшчэ іншыя распавялі пра іншае. І это быў такі сур'ёзны ўнёсак у агульнае такое, як бы рух этой групы, і потым нават ужо праз амаль 20 гадоў на этой базе ў Мёрскім раёне адбыўся яшчэ адзін праект, які, я лічу, прайшоў у тым ліку дзякуючы таму, што быў калісьці той першы ў 2009
2025 годзе. Потым важна глядзець на вот эту працу по ўстойлівым развіццю як на менавіта канкрэтныя доўгатэрміновыя дзеянні, а не просто взять, распрацаваць дакумент, напісаць кніжку і все. Таксама важны момант эфектыўнае выкарыстанне ресурсаў, роўнасць пакаленняў, адкрытасць планаў, тому што тады людзі далучаюцца да гэтага, выкарыстанне індыкатараў устойлівага развіцця. Па пытанню міждысцыплінарнасці пры распрацоўцы стратэгіі мне адразу прыйшло разуменне таго, што гэта важна. І не ва ўсіх сферах дзейнасці чалавека вот эта междисциплинарность аднолькава хутка як бы пранікае ў дзейнасць. І ну тут маё пытанне як бы аўдыторыі, калі ёсць ідэі, якія, напішыце ў чат, якія на ваш погляд сферы дзейнасці чалавека ўжо сёння такія дэманструюць міждысцыплінарны падыход у сваёй дзейнасці. Ці можете хутенько поднять руку, а вам Маша даст слово, и вы их можете хутенько сказать на эту тему. Есть идеи некоторые у чате, не бачу. Якія... Олег, пробач, будь ласка, а можна я ще раз повторити питання? Так, якія сфери чоловічої діяльності, зараз в наибольшей ступені якби уже базуються на підході, зв'язані з міждисциплінарністю, побудованим на міждисциплінарності. Яка професії, які отраслі, може, галіни витворчості у большей ступені уже користаються перевагами такого міждисциплінарного підходу. Нехто уже... Пару человек написали. Искусственный интеллект, экология. Так. Ну, может быть. Вот это про штучный интеллект я так добра не ведаю. Экология, напевно. Але калі вы все равно зададите питание, напевно, штучному интеллекту на это, поэтому вот медицина, правильно сказали. Медицина. Так. Ахова здароўя і горадабудаўніцтва. Вот это першыя две сферы, якія ідуць лідарамі ў гэтай тэме. Там, вот, напрыклад, зараз у добрай медыцынскай установе там працуюць інжынеры розных спецыяльнасцяў, медыкі розных спецыяльнасцяў, фармацэўты, хімікі, фізікі і так далей, там механікі, ну, карацей кажучы, і тое ж самае прыкладна ў горадабудаўніцтве. Калі раней так будавалі, ну, як там мне расказвалі, калі приехали будовать промысловую зону у Запорожжі, и приехал партийный чиновник, стал, слюнявил палец, поднял и сказал: а, ну ветер вон оттуль, тады, как этот дым труб тут не был на город, тады вот будуем там. А яны сказали: а это был ветер, который один день у год дме вот у тым напрамку, а весь астатні наадварот. І так атрымалася, што у іх прамысловая зона была пабудавана так, што весь чад это ішоў на горад. Сучасныя практычныя дзеянні і тренды ў рэчышчы ўстойлівага развіцця таксама дэманструюць тое, што трэба гэтым займацца. Трэба звяртаць увагу. Во, прачыталі, устойлівае развіццё. Дай-ка я гляну, што это такое. В Европе прыняты в Еўрапейскім звязе вельмі такі амбітны план дзеянняў, еўрапейская зялёная сделка. Па ўсім фронтам ідуць даследаванні, адукацыя, універсітэты вводзяць новыя спецыяльнасці, кліматычныя дзеянні. Вот я вам на пачатку рассказываю про менеджера по устойлівым развіцці, мой знаёмы, спецыяльнасці такія вучаць і народныя школы Германии, вучаць менеджераў по устойлівым развіцці ў сферы культуры. І вот зусім недавно моя коллега даслала мне программу такого. І развіваюцца эка-вёскі, экалагічныя вёскі, развіваецца пермакультура, і праз 2 тыдні спадар Мікола Матрунчык раскажа про эту тему, и это таксама подтверждение того, что люди все больше и больше звяртаюць увагу на падыходы, звязаныя з устойлівым развіццём, працуюць
такія інструменты як лідер і community-led local development – это мясцовае развіццё, якое накіроўваецца супольнасцю. Это падыходы, дзе размяркоўваюцца рэсурсы бюджэтаў еўразвяза, у тым ліку да невялікіх мясцовых вясковых груп, якія развіваюць свае мясцовыя супольнасці, каб яны не зніклі, каб яны існавалі, каб былі традыцыйныя рамёствы, каб там працягвалі жыць людзі. Працягваюцца тэматыка устойлівых гарадоў і вёсак. Недавно мы пазнаёміліся з тэмай Inner Development Goals, мэты унутранага развіцця. Вельмі свежая такая, зусім новая, толькі ў тым годзе створаная канцэпцыя, якая звяртае ўвагі, я спецыяльна асобна пра яе зрабіў слайд, якая разглядае новыя шляхі, пошук новых шляхоў у дасягненні мэтаў устойлівага развіцця праз мэты ўнутранага развіцця чалавека. Яны паглядзелі, і адзін у там роліку кажа, што раней думалі, што вот мы разбяромся з праблемамі экалагічнымі, вырашым іх, і ўсё будзе там пойдзе ўстойліва. Не, аказалось, што трэба змяняць чалавека, і яны прыдумалі каркас з 5 груп, якія уключаюць блокі быць, думаць, адносіцца, супрацоўнічаць і дзейнічаць. І зараз яны працуюць над дапаможнікамі па развіццю спецыяльных навыкаў, skills для таго, каб стаць такім чалавекам, который внутренне падрыхтаваны для выкарыстання, для працы на мэтай устойлівага развіцця. Як быць у трендзе ўстойлівага развіцця? Цікавіцца навінамі, вучыцца, тусавацца ў кампаніях аднадумцаў, часцей выязджаць на семінары, канферэнцыі, самім арганізоўваць такія падзеі, сумесныя праекты. Карацей кажучы, як аднойчы напісалі шведскія эканамісты, што ёсць 3 законы эканомікі. Першы – это варушыцеся, другі – варушыцеся хутчэй, і трэці, пачынайце варушыцца зараз. Так і тут. Калі варушыцца ў тэме ўстойлівага развіцця, вы дасягнеце многага. І таксама можна ініцыяваць распрацоўку мясцовай стратэгіі ўстойлівага развіцця. Апошні час я не чуў пра гэта, але чаму не? Можна і паспрабаваць. Стварыць клуб устойлівага развіцця, калі што удзельнікі могуць взяцца за гэта. Напрацоўваць уласны практычны досвед, фіксаваць такія моманты, збіраць іх. Я памятаю, як мне студэнты аднойчы сказалі, што мы пасля вашай лекцыі сталі звяртаць на тое, як напэўна такія моманты, якія звязаны з устойлівым развіццём, з мясцовым самакіраваннем, і это стала цікава. Вучыцца ў прыродзе. Гэтыя новыя тэмы біомімікрыя, біоінспірацыя і так далей. І прыкладам добрым з'яўляецца арганічнае земляробства і іншыя такія, можа, нават невялікія прадпрымальніцкія справы, якія праз узаемнае дапаўненне і эфектыўнасць дэманструюць, што магчыма пераходзіць на схемы ўстойлівага развіцця. Справа ў тым, што для, напрыклад, вялікіх прадпрыемстваў, там галін вытворчасці ці краін, часам можа здавацца, што такая праца это настолькі складаная, настолькі немагчымая, што просто ні з якага боку не падысці і ніяк за яе не возьмешся. І няма чаго і брацца. І такія маленькія праекты, было даказана, роблены спецыяльныя даследаванні, яны дэманструюць тое, больш вялікім, што это магчыма. Напрыклад, кіраўнік нейкага завода, цеха, убачыўшы, як працуюць арганічныя фермы, як працуюць эка-вёскі, яны падумалі, людзі змаглі ж так арганізаваць, чаму мы ў нашым вытворчым працэсе не можам это зрабіць? І ад гэтага польза такіх прыкладаў. Мы таксама распрацавалі ў праекце па Міорскім апошнім, ён скончыўся ў 22-м годзе, можна знайсці
у інтэрнэце дадатковыя матэрыялы па гэтым тэмам, стратэгія ўстойлівага развіцця Мёрскага раёна, моладзевая стратэгія ўстойлівага развіцця і дапаможнік па распрацоўцы стратэгіі ўстойлівага развіцця. Это вам усім у дапамогу на гэтым шляху па ўстойлівым развіцці. І звяртайце ўвагу таксама на паралельныя тэмы, якія, як яны, скажам, яны ўсе пад зонцікам устойлівасці праходзяць, але канкрэтызуюцца і бываюць вельмі цікавыя і карысныя. Зялёная эканоміка, цыркулярная эканоміка, эканоміка сумеснага спажывання, інстытуцыйныя асновы ўстойлівага развіцця, вельмі цікавая тэма, калі нават проста пабыўшы нейкай групай абмеркаваць напрамкі дзейнасці, потым мы пішам маленечкі протакол на эту тэму. Это ўжо частка інстытуцыялізацыі гэтага працэса. Крэатыўная эканоміка, самаразвіццё і субсідыарнасць, супольныя даброты. Гэтыя ўсе тэмы уваходзяць ужо такую шырокім поле тэматыкі ўстойлівага развіцця. Ну і што ж, смялей наперад,